Напэўна, кожны, хто прыйшоў у гэты дзень у Драгічынскі гарадскі дом культуры, напоўніцу наталіўся дабрынёй, міласэрнасцю і спачуваннем. А яшчэ упэўненасцю ў тое, што любоў, надзея і вера па-ранейшым жывыя ў сэрцах чалавека. У 16 раз у велікодны перыяд у Драгічыне праводзіцца фестываль духоўных спеваў. Мы очень рады, что на Дрогичинской земле столько лет подряд прижился и проходит такой замечательный фестиваль. Целями этого форума является воспитание, конечно же, нашего подрастающего поколения, молодежи, приобщение к духовным ценностям. Два дзясяткі харавых калектываў з розных куткоў Берасцейшчыны на працягу некалькіх гадзін дарылі драгічынцам чысціню духоўных спеваў, а яшчэ будзілі ў сэрцах жаданне стаць лепшымі і дабрэйшымі. Я уже пятый раз. Мне очень нравится здесь. Очень нравится выступать, что прославлять Бога, это же так здорово. Мне нравится, что это пение православное, я ближе к Богу нахожусь благодаря этому хору. Еще я люблю сам хор, потому что ты часть коллектива, от тебя не зависит все. Ну, ты можешь ошибиться, но тебя поддержат другие. Самая главная задача, как мы научим их жить с Богом, как мы научим их молиться за себя, за нас. Наверное, зависит многое и, конечно же, будущее и нашей страны, и вообще всего мира. Творы розных стыляў духоўнай музыкі, спевы рускай, балгарскай, грэчаскай, сербскай цэркваў, кампазіцыі розных эпох і накірункаў, а таксама беларускія, украінскія і рускія народныя песні ў аранжыроўках сучасных кампазітараў гучалі з вуснаў удзельнікаў фестывалю. В этом городе мы первый раз, и на этом фестивале первый раз. И я думаю, что для наших детей тоже радость. Во-первых, это общение, во-вторых, это они уже смотрят, как кто-то готовится, как готовятся другие какие-то, с других приходов люди приезжают. Кто-то лучше, кто-то немножко хуже, но уже даже на них обращать внимание. Праграма фестывалю насычаная і разнастайная. Разам з велікоднымі малітоўнымі распевамі гучалі кампазіцыі аб каханні і вернасці, сям'і і айчыне. Душой і сэрцам спасцігаліся галоўныя жыццёвыя каштоўнасці і прыярытэты. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».